Божа, прыйдзі мне на дапамогу, Пане, паспяшы да мяне на паратунак. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Аллилуйя. О Хрысты, Ты дзень поўны бляску, знішчаеш цемру начную. Табе пачатак святла ёсць, і дорыш яго Ты абраным. Таму Цябе вельмі просім, абарані нас ад злога, і адары нас спакоем, і сілы новыя дай нам. Калі ўжо сон нас агорне, хай сэрца чувае з Табою, і верных, што Цябе любяць, Ты захавай сваёй моцай. Зірні на нас, Божа і Пане, зруйнуй усе злыя намеры, і аддалі ўсе спакусы, бо нас Ты крывёй сваёй збавіў. О Хрысте, уладар наймілейшы, Цябе як Айца, так і Духа, усё, што пад небам жывое, няхай праслаўляе бясконца. Амен. Змілуйся нада мною, Божа, і пачуй маю малітву. Калі я клічу, пачуй мяне, Божа, справядлівасць мая. Ты вывеў мяне з уціску. Змілуйся нада мною і пачуй маю малітву. Сыны чалавечыя, дакуль жорсткімі будуць вашыя сэрцы? Чаму любіце марнасць і шукаеце няпраўды? Ведайце, што Пан учыніў цудоўным свайго вернага. Пан чуе, калі яго клічу. Дрыжыце і не грашыце, разважайце ў сэрцах вашых. На ложах сваіх і маўчыце. Прынясіце Пану справядлівыя ахвяры і спадзявайцеся на Пана. Многія кажуць, хто пакажа нам добрае. Узнімі над намі, Пане, святло свайго аблічча. Больш радасці Ты даў майму сэрцу, чым падчас багатага ўраджаю пшаніцы і віна. Калі кладуся спакойна, засынаю, бо толькі Ты, Пане, дазваляеш мне жыць бяспечна. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Змілуйся нада мною, Божа, і пачуй маю малітву. Сярод начы благаслаўляйце Пана. Благаслаўляйце Пану усе слугі Пана, якія начамі стаіце ў доме Пана.
Протягивайте руки ваши до святыни и благословляйте Пана. Няхай Пан, які стварыў неба і зямлю, благословить Тебе с Сиона. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, и на веки вечные. Амен. Сярод ночи благословляйте Пана. Слухай, Израиль, Пан Бог наш, Пан адзіны. Любі Пана Бога твайго ўсім тваім сэрцам і ўсёй душою тваёю і з усіх сіл тваіх. Няхай гэтыя словы, якія сёння я наказваю табе, будуць у сэрцы тваім. Будзеш навучаць ім дзяцей сваіх і гаварыць пра іх, калі будзеш дома, падчас твайго падарожжа, кладучыся спаць і устаючы. У руки Твое, Пане, отдаю я дух мой. У руки Твое, Пане, отдаю я дух мой. Ты нас откупил, Пане Боже верный, отдаю я дух мой. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. У руки Твое, Пане, отдаю я дух мой. Захавай нас, Пане, калі чуваем, сцеражы падчас сну, каб мы чувалі з Христом і адпачывалі ў супакоі. Цяпер адпускаеш слугу свайго валадару, паводле слова Твайго ў спакоі, бо вочы мае ўбачылі збаўленне Тваё, якое падрыхтаваў Ты перад абліччам усіх народаў, святло для асвятлення язычнікаў і хвалу народу Твайго Ізраэля. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на веки вечныя. Амен. Захавай нас, Пане, калі чуваем, сцеражы падчас сну, каб мы чувалі з Христом і адпачывалі ў супакоі. Молімся. Пане, будь з намі ў гэтую ноч, каб з Тваёй дапамогаю мы заўтра ўсталі і радаваліся ў васкрасенню Христа, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Ноч спокойную и смерть счастливую нехай дасть нам Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Вітай, Королева, Маці милосердности, жыццё, асалода і надзея наша, вітай. Да Цябе звяртаемся мы, выгнаннікі, дзеці Евы. Да Цябе ўздыхаем, стогнучы і плачучы ў гэтай слёз даліне. Дык звярні на нас, заступніца наша, Твае милосердныя вочы. І Езуса благословлены плод у лоня Твайго. З'яві нам пасля выгнання гэтага, о ласкавая, о літасцівая, о салодкая Панна Марыя. Сёння вечар удзячнасці. Паглядзі на ўсё добрае, што было на гэтым тыдні. Дабраноч.